Мохнатая котка сама по себе, мягкими лапами ходить по снизу. Куди пожадає, одразу йди. От злого собаки на древо залезе. Котка крочить, я за ней ступаю тихо. Темной ночью мне так само не спалось. Котка крочить, я за ней ступаю тихо. Темной ночью полювання почалось. Я з дома свого за коткой саджу. Сама по собі я так само існую. Коли я трималась свій голос почуть і зрозуміть, що йом потребує. Котка крочить, я за ней ступаю тихо. Темной ночью мне так само не спалось. Котка крочить, я за ней ступаю тихо. Темной ночью полювання почалось. Котка крочить, я за ней ступаю тихо. Темной ночью мне так само не спалось. Котка крочить, я за ней ступаю тихо. Темной ночью полювання почалось. Вітаю, Галасевич. Так, ти апошнім часам заўсёды штосьці першы. Так, гульня ёсць. Ой, сёння будзе маленькі стрым, но я спадзяюсь, што прадуктыўны. Імпад, ты будзеш працаваць? Імпад. Імпад. Так. Всё, геймпад працуе. Одну секунду. Тыц. Ось так. І бум. О, першага Hollow Knight. Угу. Спадзяюсь, тебе падабаецца. Так, гульня. Угу. Я прайшла яго толькі один раз, но зато поўнасцю на гэтую на платыну. Так. А тут зараз я не ведаю. Я не ведаю. Я не ведаю. Я не протестила геймпад. Угу.
Я не ведаю, куды мне ісці. Вось. Таму што я ведаю, што людзі ўжо з даблджампам тут гуляюць, но у меня даблджампа няма, а я хачу даблджамп. Вось. Вось такая моя праблема. І я не бачу больш ніякіх там шляхоў, якія можна дадаследаваць. Ну, я бачу толькі тыя, дзе мне трэба даблджамп. Вось. На жаль. Мне падаецца, я просто не азначыла кола дзесьці. Ну, тут у мяне няма ключа. Ой. Ой, не тое. Угу. Па першай часткі таксама. Угу. Ну, я не ведаю. Просто тут, мабыць, калі б я ведала, не ведала, що далей, я б далей просто пайшла па сюжэце. Ну я ж ведаю, што я магу ісці з даблджампам далей. І мне тады ён трэба. Вельмі, вельмі трэба. Так, ну я прапаную тады сюды зараз паглядзець, што тут направа. Ці, па-моему, гэтая новая лакацыя. Так. І ў гэтай новай лакацыі вось тут вось я не магу мапу адчыніць, таму што ў мяне няма даблджампа, там толькі туды можна застрыбнуць. І тут вось як сюды патрапіць у цэнтр. Таксама не ведаю. Ну, вось тут вось. Так, усё. Усё ўжо дадаследавана і... Ну вось сюды бы як сюды? Як сюды патрапіць? Ладно. Не, мы по сюжете не пойдем. Ой. Мы помрем от першага же ворога. Так, а нам тут униз. Так само роблю разбор айсберг форчан. Агучкой узроўняў займаешься. О. Поспехаў. Я забылася на самом деле, як гулять. Штосьці мне тяжко. Нічого. Зараз звикнем.
Ладно, не буду. А, тут наверх. Не, ну як сюди вниз потрапити? То бок знизу, мабуть, з Белхарту, або ось тут наверх так само. Греймар тут. Ладно, куди я там хотіла йти? Я не пам'ятаю. Ну, у Белхарті ёсць сайды, но там сайды на доставку. Без пашкоджання і без выкарыстання фастравала. Гэта праблематычна, таму што без даблджампа гэта цяжкавата будзе немного. Ладно, пойду, мабуть, сюди. Там унізе ўсё прабягу, паглядзім. Так, только пытанне. О! Новая арена нейкая. Я что, тут не ходила ранее? Я тут не ходила ранее.
Так, ну тут гэтый коник. Угу. My Gilead. Так, ну тут я ходила. Пам'ятаю, тут була речнійка. Як тут уніс? Як тут уніс? Прости. Давайте тут снизу, что ли? Ну, пойду, обойду. Хотя я там могла наверх подняться, чем я наверх не поднялась. Ой. Ой, утка полетела прям. Так, тут мапа была. Мгм. Так, нет, тут платные скамейки. Тут великая брама зламаная.
адчыніўся праход, а як ён тут адчыніўся? Капец, я дура. Ну, пойдем. Мабуть, тады на скамейке гэта ўсё ж таки пасядзець. То, мабуть, заб'юць нас тут зараз. Не. Мгм. А! Нет. Это был добрый выбор посидеть на скамейке. Дрель дьявола. Там что-то есть. Як туди потрапити? О, я думаю, знизу з Балхарту туди потрапити. Так, я це зробила. Так, а что я взяла? Так. А, Delver's Drill. Не Д'ябло, а той, хто глибоко копає. Бур. Тут што, каб далей прайсці, трэба выкарыстоўваць гэтыя рэчы. І яе выкарыстоўваць, каб бурыць у косткі і ў камяні. Это будзе цікава, калі тут трэба выкарыстоўваць інструменты. Каб далей продвинуцца. Не. Так, ну тут треба... Куди треба? Я вось думаю посидеть на скамейке, поставить гэтую дрель и паспрабаваць прадрыліць уніз. Вот зноў грошы плаціць за скамейку. Ай, ладно.
Не так уж і багато коштує. Так. Видовочно. Видовочно. Не працює. 15 гэтых были змарнаваны. Колокол. Сюда, потом сюда. И сюда. А тут что? Речі. Зараз, секунду. Ладно, потом.
Ладно. Мгм. А то сайт, де виконував. Вітаю. Pushka Mitri. Caspin? Twoja Manimoy. Takanda. Ні, дякую. Спа не треба. А тут коли униз и улево, там наверх можно пройти. Спробую. Тут дропаемся у самый-самый-самый низ. Нет, нет, там щось було. Я занадто дропнулась. Пані Роніка. Так, як треба. Так, зараз тут посяджу. Ой, ой.
О, ось тут ось. Так, тут навіть даблджамп не допоможе. Ось тут, як тут? Лайно. Ні. Magina Fora. Ой, ладно, зараз знову туди наліво, наверх туди. Ми там щось пройшли, пропустили. Так. Что это? Это что, шорткат? А як туди? Туди вниз? Воу. Хм. Так, ну я тут была. Так. Так, ось тут 10. Тут нічого. Так. Ну, зараз ми тут дропнемося до бон-ботома. Мабуть, тут по бокам так само щось буде.
Хм. Так, ну, мабуть, у Белхарти паспробуємо тут зверху неким чином пройти. Тому що там щось є. Як туди пройти? Фіг його ведає. Нічого не ведаю. Ну, або ў гэтую лютую лакацыю ісці, дзе проста ўсё вельмі дрэнна заўсёды. Luminarat. Нам так пошанцевало, что вы с нами. Так. До рэчы, гэта можна ж змяніць. Ой, лайно одна засталась. Я пра вось гэта. Ладно. О, да, виконала. Зато сайд-квест. Там же сховано щось, я ж ведаю. О! Это и оно? Не-не-не.
Гэта тое, адкуль я бы вось гэта тут. Угу. Бок гэта проста гэты шорткат. О! Знайшла штосьці. Як быццам іх можна збіць. Хм. Ай. Ой, лайно. Ладно. Ця чаму ладно, калі не ладно. Окей. Вітаю, Михась. Я тут у пошуках даблджампа. Усе ще. Зараз бектречу. Нахожу різні речі. Цікаве. Ну, такое. Всякие там инструменты, ячейки успамина для крестов. Ну, такое. Я зараз ведаю, што вось тут вось штосьці ёсць.
Таму што вось тут напрыканцы там быў гэты бэл, як яго, колакал вялікі, у якім хтосьці сидзеў. Я падумала, што адсюль можна патрапіць, но нельга, я тут усё просто Магчыма, адсюль. Ну, хз. Тут я ўсё пралапаціла, тут таксама, ну як бы, вось тут зараз, вось тут усё прайшла, усё гэтае, вось усё, вось. Прайшла. Не ведаю. Магчыма, адсюль, но... Вось тут усё ўнізе прайшла. Ай, карацей. Неяк так. Быў андерворку. У андерворку я таксама была. Вось. Ну, тут насамрэч маленькі стрым, я просто тут хочу пабегаць, дазнацца, куды мне хоць далей ісці, а вось у гэтае лайно я ісці не хачу, дзе вось гэтая балотная лакацыя, таму што без дабл-джампа я не магу мапу тут дабыць. Так я везде была, і я шукаю дабл-джамп, я не магу яго знайсці нідзе. Ай... Я не ведаю. Што рабіць? Магчыма, трэба сюды павярнуцца на стартавую лакацыю. Ай, магчыма. Дзе я ўвогуле, дарэчы? Давайте павернемся сюды. Тут вось двер якуюсьці бачу. Мабыць, ён тут. Раз уж... Сёння, дарэчы, да, так, такі маленькі, караценькі стрым, так што я не хачу нікуды увязвацца у сур'ёзныя справы. Дзе? Угу. Пяскі караку. Вось. Я тут усё прайшла. Без дабл-джампа. На секундачку. Я вельмі ганарусь гэтым. І вось тут вось трэба дабл-джамп. Я тут не магу без яго наверх падняцца. На жаль. Вітаюся на месцы. Так. Вяртаемся на самы пачатак. Так, тут, дарэчы, быў босс, якога мы пераздолелі. Так, вялікая мапа, калі ласка. Угу. Так, вось тут я таемны пакойчык знайшла. Ну, сюды, мабыць, схожу яшчэ. Ну, мне падаецца, я тут таксама ўсё просто вылезала. Ладно. О, вітаю. Ты тут усё адрамантаваў. Угу. О, статуэтка Хорнет. Ён зрабіў для нас. Я яе ніколі не зламаю ў жыцці. Мне гэтыя шарды насамрэч не вельмі патрэбны. Я не вельмі карыстуюсь гэтым імя. Так, давайте ў самый-самый низ. Дзе мы пачыналі? Вы бачыце, уже знаходзім штосьці новае.
Не, я у першай главе. Я спецыяльна, я ўсё сабрала, і мне тут трэба гэта актываваць. Вось. Я просто ведаю, я бачыла, як актывавалі ўжо з даблджампам. Нават праходзілі вось нейкія вось гэтыя збіралі ўжо з даблджампам людзі. Дакладна ты не хась. Дазбіралі гэтыя. Каркат. І тут яшчэ вышэй справа у другой. Дазбіралі вось гэтыя вось мелодыі для таго, каб тут падняцца, ужо з даблджампам. І тут яшчэ вышэй справа у другой. Так, я хочу даблджамп, я хочу яго, я не хочу. Вау, дякую вялікі ватафака. Амаль скончыў, но не скончыў, не трэба мне тут. Дякую вялікі за рэйд, вітаю рэйдараў. Трэба было называць стрым у пошуках даблджампа. Ну, таму што насамрэч. Вы вырашылі з соус-лайка на соус-лайк пераскочыць. Каму адзін босс застаўся? Мне не застаўся. Мне яшчэ шмат боссаў. Імбы. Так. Я бы хотела таксама сказаць, што я імба, но гэта будзе няпраўдай. Так. Зараз, дарэчы, зраблю шатаут. Ось так. Не так. Ось так. Дякую вялікі за рэйд. Не, Міхась не падказвае, таму што гэта частка гэтага экспіріенса, гэтай гульні, так сказаць. Не, я не хачу. Я хачу ўсё сама. Я буду гэта пакутаваць, но сама. Так, у меня тут чатик уляцеў. Вырашыў пайсці ўсё пазбіраць першае, бо там місца было ёсць. Так, я ведаю, што місца было ёсць. І я таксама і па ім таксама хадзіла, но я не глядавала, то бок я па сваім, то бок што я там адзначыла, я па гэтаму і хожу. Вось. О, мы вось тут не былі. Ну тут, мне падаецца, толькі інструменты. Колькі гадзін? Блізка да 40. Мне падаецца 35. Дакладна. Атла. Тут штосьці. Гнездо. Нельга за 25, так у меня 35, нават больше уже. Так, ну мы тут запустили.
Руна Вейфнеста. Взять мапу. Ага, у нас тут новая великая, ну не великая, но новая локация. 80. Ой, а у тебя сколько было, когда ты дабл джамп? Нашел. Пусть успеваем. Виглядає як бос. Магчыма, сябар? Сябар? Калі ласка, сябар. Я не хочу сюди бегчы. Зноў. Сябар. Хто гэта? Хто-то прыйшоў вызваліць мяне? Або ты тут, каб скончыць мои пакуты? Янара. Меня зваць Хорнет, зняволеная. Толькі я тут толькі падарожнічаю, а не каб забіць цябе. За што тебе тут павязалі ў руінах мінулага? За што тебя ткачы тут павязалі ў гэтых руінах? Ты была іх ворагам? Не іх ворагам. Но іх зняволенай не за штосьці дрэннае, не за дрэннае дзеянне. Я Ева, рэч, якую цяжка описать. Я дзіця ткачэй, но не такая, як яны. Несвір. Як дзіўна. Гэтае апісанне і да мяне пасуе. Дзіця ткачэй і не, і тым часам і не падобнае на іх. Я адчуваю твою кроў ткачоў, ну, або твою вось гэтую радаслоўную ткачоў, ну і ты тым часам і адрозніваешся ад іх і ад мяне, змяняешся, змешаная з чымсьці. Што ты за істота? Падыдзі бліжэй, ледзі, каб я адчувала цябе лепей і зразумела твою прыроду. Ты бачыш, адна прырода. Ева. Але ж можна з вандерером і можна. Что ты маешь на увазі про вандерера? Ладно. Ты можаш пабачыць прыроду іншага жука. Ева, гэта здольнасць, яна незвычайная для жукоў. І яна мне каштавала. Я бачу жука толькі праз імпрынт яго душы. Фадастана. Ты говоришь про крест? Ён адзначае эсэнцыю жука і іх небачную сушнасць, народжаную праз іх досвед у жыцці. Крест? Крест? Крыж? Так. Гэта стары... Гэта старое паняцце ткачэй. Простое слово, каб паспрабаваць
зразумець штосьці такое возвышенное. Но пачакай, твоя прырода, яна... Лэдзі, дазвольце мне паглядзець яшчэ глыбей. Каб я яшчэ, як казаць, бачыла ўсё ясней. Дазволіце яе ўнутр. Хрэст — гэта герб. О, дзякуй. З вандерерам за 35 гадзін усё абысці можна? Ну, хай. Давайте дазволім. Лайно, гэта босс. Не? Яна палепшыла нам герб. Эвалюцыйна... Тут можна эвалюцыянаваць гербы. Паляўнічый. Неверагодна. Твоя прырода так непадобная да смертнага жука. Твоя міла была, не ведаю, што гэта. Транзістэнтная. Гэта дзіўная рэч. Яно таго каштавала, каб тут быць, каб гэта пабачыць. Калі ў сваіх падарожжах ты зможаш знайсці, зможаш далей эвалюцыянаваць, павернісь да мяне. З маімі здольнасцямі я і далей змагу цябе дапамагчы. Дзякуй, Ева. Калі моя прырода далей пашырыцца, як ты гаварыш, я павярнусь. О, так вось што той босс зрабіў. Мы можам яшчэ ёй, каб яна яшчэ нас эвалюцыянавала. Яшчэ б наша прырода. А што гэта? Весці крэст. Весці герб? Можа, дадатковыя інструменты экіпіраваць, не гледзячы на герб. Якой у Вайтворзе, у белых пакоях, дзе там аперацыёны, таму што там штосьці за яго дало, но нічога не было, то бок там не был новы крэст, не было амулета, нічога, то бок яна проста, я адчуваю сябе лепей, ну, мацней. Но не было ні пасялення, ні здольнасці, нічога. Вось гэты белы які. На мінулым стриме якого я забівала. І яшчэ адзін. Так. You're feeling? That's fine. Вау. Ну як офігенно. А я боялась, что я на ворог. Ой. Не, мне не треба наверх. Мне треба далей. Вивнест Атла. Так. Давайте теперь экипируемся. Так, паляўнічая. Адзінае но. Не. Я не хочу гэтыя косыя. Я не хочу гэтыя косыя, як іх, удары. Так что, на жаль, мы змяняем крест. На які? На Wanderer. О, офигенно. Так.
Ось так, ось так. Ось гэта. Ага. І, наприклад, ось гэта. Ну, хай гэта будзе. І тут вось гэта. Тут. Косой удар нормально. Не. Мне не нармалёва. Пасля Вандерера зусім не нармалёва. Тут целая локация. Хотя я не буду спешить. Я з імі 2 акти пройшов. Я так само з імі мурашов проходила. І більш ніколи у житті. Ні! Ні! Яна упала. Яна упала. Тут что? Ой, так, штосьці. Ось так треба зробити. Ой, я пам'ятаю, як 3 години тут лес. А потім грошей не хапало. На що грошей не хапало? Ні. Ай, треба буде сюди повертатися за... До речі, можна ж відзначити, що ось тут ось фрукт є. Просто на будущее. Ні? Ні, гэта ўсё ж таки дрэнныя рэчы, окей. Босс. Муховая маці. А яна не першы наш босс?
Ну, хоть тут. Friend. Бля, як я рада, що я з поліпшеним гэтым, з поліпшеною іглою сюди прийшла. Не. Расслабилась. Я не бачила, що ти там говорив. Ми все розуміємо. Ой, до речі, тут же. Я хочу хоть и фрукт добыть. Давайте вверх, чтобы... Добро. А, не фрукт, ягоду, ну ладно. Ой, ну не поспела. Friend. Я двоече на одной букашке. Не. Friend. Friend. Ну все, легкие. А что это? А, паскарая хуткость регенерации шоу. Ай, пробачьте, конечно, за мои слова, но и это все. Где мой
Як быццам штосьці ёсць. Ну не. Так, і вось тут вось ёсць праход. Пойдем сюда. Рунная харпа. Древний инструмент записи ткачей с шелковыми рунами. Ну ладно, просто для коллекционерки. Я думала, это некий предмет будет важный. Так, тут что-то. Это низкая, її погляд збіг. Подрихтуйся, ці сестри. Сплятите зноў надею, что мы освободимся от гэтага проклятага нараджонага павуцінай. Або каб мы освободились, вызваліліся ад гэтага праклясця, нараждёнае павуцінай, з наших наивных думок. Адсюль прыйшла ж, так. Що у нас тут? Гэта босс. Гэта яшчэ платформінг. Это маска. Ну, часто маска. Чудовно. Что у нас тут? Там что-то есть? Нет. А где вось тут вось?
Штосьці яшчэ ёсць. Так, ну насамрэч цудоўна, што мы хоць штосьці знайшлі за гэты стрым. Вось. Гэта так караценькі стрым, но зато прагрэс нейкі ёсць. Мы штосьці заапгрэйдзілі, штосьці знайшлі, нас нават зарэдзілі, я лічу гэта перамогай. Вось. І іду адпачываць. Так што дзякую всем за прагляд і да пабачэння. Ідзем у рэйд. Зараз, секунду. Рэйд. Не тое Steam. Немного не туды. Гульня. Тыц, тыц. Сонце погасло, нябачна дорога, на вобмацак крочым адзін да аднога. Адчай паміж люстрамі, адчай паміж вуснамі. Загадай, пакуль свечка тае, запаветнае сваё жаданне. На аскепкі разбіцца, па кавалках сабрацца, на аскепкі разбіцца, на канечнай станцыі рызыкоўныя ролі. Тайна да раніцы, рана ці позна, гэта мусіць здарыцца.